«Свято сонца, огня ды воды», присвячена найвышэйшаму росквіту сіл прыроды і росту новага ураджаю. Гісторыя купальні ідзе з даўніх часоў, калі нашы продкі напярэдадні дня летняга сонцазвароту узносілі падзякі стыхіям. Амаль у нязменным выглядзе народная традыцыя дайшла і да нашых часоў. Вясёлыя гульні, хараводы ды песні. У гэты дзень нельга сумаваць. Ай да молодец, ай да умница! З купальнем звязана шмат традыцый і легенд. Яшчэ з раніцы дзяўчаты на працягу дня рыхтавалі кветкі і зёлкі. У народзе казалі, што зараз яны валодаюць асабліва гаючай сілай. З каласкоў, васількоў і палявых траў спляталі вянкі. Кожная з прыгажунь спрабавала зрабіць лепшае ўпрыгожванне. Ёсць у свята свае гаспадары – Купаленка и Янка. Сегодня мы будем запускать венки, зажигать костер, прыгать через него, петь, танцевать. Для меня это интересно тем, что я могу приблизиться к культуре своего народа, своих предков. Шукали на купалі папараць кветку. Яна лічылася ключом для спасцяжэння ўсіх цудаў гэтай ночы. Уладальнік гэтай кветкі мог разумець размову птушак і звяроў, бачыць усе скарбы на зямлі. Купалі яшчэ называюць святам агню, таму абавязковы абрад распальвання вялікага вогнішча, якое сімвалізуе моц і цяпло сонца. Самыя смелыя скакалі праз агонь. Такі абрад ачышчэння абяцаў моцнае здароўе на ўвесь год. Пасля захода сонца ішлі да ракі. Дзяўчаты пускалі вянкі на ваду і варажылі. Так спрабавалі вызначыць будучыню. Калі вянок патоне, то ўзяць шлюб сёлета дзяўчыне не наканавана, а нарачоны яе пакіне. Калі вянок плыве вельмі далёка, чакае шмат шчасця. Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».